Аб сваёй чарговай замежнай камандзіроўцы будучы беларускі біёлаг Уладзіслаў Андрайчук расказвае з захапленнем. Прадстаўляць краіну на навуковых конкурсах лунінецкаму гімназісту даводзілася і раней. А вось браць удзел у буйным міжнародным спаборніцтве экалагічных праектаў, які ўжо на працягу 30 гадоў праходзіць у Бразіліі, Беларусь змагла ўпершыню. І зрабіла гэта бліскуча. Абодва праекты беларускіх удзельнікаў, сярод якіх была і работа Уладзіслава, заваявалі серабро ў адной з 15 номінацый. Складывалось все хорошо, немножко необычно, отличалось немножко от других олимпиад, потому что приходилось стоять с самого утра до самого вечера в течение 3 дней около своего стенда, и ходили взрослые, ходили дети со школ, студенты, и могли в любой момент к тебе подойти, и ты должен был рассказать им свою работу. Усяго на конкурсе было прадстаўлена больш за 750 навуковых праектаў экалагічнай тэматыкі. Удзельнікі, школьнікі і навучэнцы 40 краін свету. Кожны праект – асобны стэнд. Мова прэзентацыі выключна англійская. Уласныя вынаходніцтвы, дзе былі паспяхова даказаны карысныя ўласцівасці звычайных чырвоных водарасцяў, лунінецкі школьнік прадэманстраваў яшчэ летась на конкурсе ў Турцыі. Дапрацаваць жа і ўдакладніць праект для ўдзелу ў чарговым і яшчэ больш прэстыжным мерапрыемстве дапамаглі ў рэспубліканскім цэнтры экалогіі і краязнаўства. Мы добавили практическую часть, мы стали кормить нашими водоросли, нашим продуктом кур. Чтобы проверить влияние водорослей на желток кур, то есть как активно накапливаются каротиноиды и витамин А в желтке яиц. И выяснили, что действительно это водоросли положительно влияет на увеличение каротиноидов, витамина А в желтках, то есть иммунитет кур и здоровье, в принципе, было улучшено. Дзякуючы агульнай зацікаўленасці педагогаў і дырэктара Лунінецкай гімназіі, ужо на працягу некалькіх гадоў таленавітыя і працавітыя вучні гэтай навучальнай установы маюць магчымасць напрамую супрацоўнічаць з выкладчыкамі Белдзяржуніверсітэта і займацца навукай у лепшых лабараторных умовах. Хочется отметить и действительно очень огромный, серьезный пласт работы, который Влад провел, и учителя, которые помогали, и наше сотрудничество с нашим экологическим республиканским центром, Шевелева Олеся, наш научный руководитель, которая тоже в этом и душу вложила, и не считается ни со временем. 9 медалёў, у тым ліку 5 залатых, прывезеных з усяго свету. За гучнымі міжнароднымі перамогамі лунінецкіх гімназістаў стаіць агульная камандная праца. І не толькі настаўнікаў і бацькоў. Паглыбленае вывучэнне абранай тэмы немагчыма ўявіць без педагогаў дадатковай адукацыі. Эфектна праставіць краіну за мяжой дапамагаюць спонсары. А вось галоўную адказнасць нясуць самі школьнікі. Прыклад лунінецкіх гімназістаў чарговы раз даказвае. Ім гэта па сілах. Тацяна Бугусаім, Дзіяна Мішчук, Александр Дзячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».